Вітаю ўсіх зноўку, хто тым ці іншым шляхам, але ўсё ж такі ўвечары ў нядзелю ці ў нейкі іншы дзень у запісе патрапіў рэшце рэшт на мой эфір. Багаты быў тыдзень на навіны. Ёсць больш цікавае, ёсць менш цікавае, але так ці інакш ёсць пра што прынамсі паразмаўляць, ёсць што абмеркаваць. Ёсць над чым уласна паразважаць. Рады і таму, што павярнуўся нарэшце зноўку мой камп'ютар, яго там адрамантавалі, ўсё як след працуе, калі штосьці не так працуе. Прынамсі, як мне падаецца, з гукам усё добра, з зображэннем таксама ўсё добра. Але калі камусьці штосьці там заважае, то пішыце, ўсё выправім. Зараз трошки ось так зроблю. Ось, і давайте пачнем з навінаў. Гэта ў першую чаргу гэта Шольц. Германія на мінулым тыдні, здаецца, была ўжо гэтая навіна, што там гэта іхні парламент ці Бундестаг, як ён там называецца, пойдзе ўвесь у адстаўку. І патрэбна будзе яго збіраць па новай. І гэта азначае, што па факту Шольц усё. Таму што узровень даверы, уласна, гэтаму канцлеру просто там імкнецца да нуля. Таму наўрад ці зноўку яму атрымаецца атрымаць большасць і застацца, уласна, на пасадзе канцлера. Таму будем спадзявацца, што тыя сілы, якія прыйдуць на змену канцлеру Шольцу, все ж таки будуць менш такія, як то кажуць, сапляжуйныя, і неяк больш будуць уплываць сама на тое, што будзе адбывацца ў Еўропе, а ў першую чаргу нас цікавіць тое, што будзе адбывацца ў Украіне. Таму што ні таўрусаў не дачакаліся, і леапардаў тых самых таксама чакалі, там невядома колькі, таму паглядзім, што зменіцца, калі нейкія гэтыя змены з'явяцца. Чаму яны могуць не з'явіцца, таксама пытанне. Таму што Германія гэта краіна, на якую, уласна, Расія мае вельмі вялікі ўплыў. Яшчэ з часоў, калі канцляравала, калі можна так сказаць, Ангела Меркель, Расія вельмі моцна там асела, акапалася, калі можна так сказаць, праз уласны ўплыў, праз эканамічны ўплыў. У першую чаргу гэта энерганосьбіты, гэта нафта і газ. Калі там зараз з газам ёсць пытанні, таму што там гэты другі паўночны поток, здаецца, так і не працуе. З нейкіх іншых вытокаў Германія пачала ўжо газ атрымліваць. Нафту, здаецца, ўсё так жа ганяюць праз дружбу. Нафтаправод дружба, які праз Беларусь ідзе. Нічога з ім не сталася, ўсё працуе. Таму ў гэтым плане Германія атрымлівае ўсё, што там хоча ад Расіі. І пры гэтым ўсё ж такі гэта дадатковы рычаг ціску, уласна, на Германію. Да таго ж яшчэ і некаторыя медыа таксама там не ёсць, калі можна так сказаць, мясцовыя белсаты. Ці мясцовыя пятыя каналы, калі так параўноўваць ужо з украінскімі рэаліямі. Таму так. І вось гэта ўсё можа абвастрыцца, таму што невядома, якім чынам, уласна, грамадства будзе ўспрымаць тую інфармацыю, тую ці іншую палітычную агітацыю, якую будуць праводзіць там партіі, там ХДС, ХСС, там усе чамусьці нямецкія партыі чамусьці ўсе хрысціянскія, і там нейкія там гэтыя самыя адгаліноўванні ідуць, розныя галіны, там хрысціянскія дэмакратычныя, там хрысціянскія кансерватыўныя і так далей. Я ніколі гэтай херні, шчыра кажучы, не разумеў.
Ось, і спрабуючы зноўку ж вырашыць сваю нейкую ось гэтую палітычную крызу, Шольц робіць такую заяву, як на мой погляд. Ну, прынамсі, гэта такі закідон быў, што нібыта Шольц паедзе ў Расію размаўляць з Пуцінам, пра штосьці там з ім дамаўляцца, умаўляць яго пра ці невядома што. Ось, адразу рэзкая рэакцыя насамрэч была, пачалі ўсе гэта ўсё крытыкаваць, пасля чаго вымушана была гэта як іх называюць, карацей, тыя, хто займаюцца ўласна вось гэтым распаўсюдам афіцыйных навінаў ад канцлера, вымушаны былі аб'явіць, што ніякіх такіх заяў не было, і ніякую Маскву Шольц ехаць не збіраўся, і в прынцыпе, як бы мы тут не да справы. Ось, хаця, на мой уласны погляд, гэта хутчэй за ўсё быў такі закід, каб паглядзець, як проста на гэта ўсё адрэагуюць. І ось адрэагавана было так, што вырашылі гэта ўсё уласна адмяніць. Ось, і, в прынцыпе, адмянілася, але ўсё ж такі, скажем так, трошкі пэўная цень на канцлера упала. Ну, ў любым выпадку ён наўрад ці ўжо захавае сваю гэтую пасаду, таму, скажем так, вытрачаць ужо не было чаго, таму вырашылі, напэўна, там у ягонаму атачэнні рызыкнуць у гэтым плане, і штосьці пайшло не так. Неяк рызык не спраўдзіўся. Таму ось так. Добрыя навіны прыйшлі са Спалучаных Штатаў. Адміністрацыя прэзідэнта абранага, але пакуль што яшчэ не гэта сам не легітымізаванага, таму што не было яшчэ інаўгурацыі. З Трампа заявіла, што яна не будзе спыняць, прынамсі спыняць тую дапамогу, якую на дадзены момант Сполучаныя Штаты аказваюць Украіне. Для некаторых гэта было нейкім такім адкрыццём, што не было, нічога сабе, Трамп там пераабуўся ў палёце просто там і раптам будзе дапамагаць Украіне. Ну, насамрэч, не буду казаць, што там я быў упэўнены, што так і будзе, ось, але з іншага боку магу сказаць, што знаючы, разумеючы, што Трамп не ёсць тым, за каго ён сябе выдае, а выдае ён сябе за такога альфа-самца, калі можна так сказаць, у палітычным плане, што нібыта ўсе яго паважаюць, усе баяцца, і любое ягонае рашэнне гэта проста там глыба, скала і штосьці непарушнае. Ось, як мы ўжо пабачылі з 24 гадзінамі, за якія яшчэ да таго, як увайсці ў авальны кабінет, ён вырашыць пытанне з Украінай, потым здаў назад. Ось так мы можам, у прынцыпе, разглядаць усе іншыя ягоныя заявы. Таму што ёсць сярод тых жа самых рэспубліканцаў і тыя, хто хоча дапамагаць Украіне і бачыць у гэтым уласна выгаду для Злучаных Штатаў Амерыкі. І таму проста ось уласным рашэннем адзіным, прычым адзінагалосным вырашыць, што все, мы больш не будем дапамагаць Украіне, Трамп, конечно, на такое бы пайсці просто не змог. Таму што, па-першае, у сярэдзіне гэтай самай рэспубліканскай партыі мог бы адбыцца такі раскол на падставе вось гэтага ўсяго. Ось, і таксама грамадства, якое ўсё ж такі рэальна глядзіць на гэтую самую вайну, ось, для якіх гэта вайна, скажем так, экзістанцыйная, гэта вайна ўсяго добрага супраць усяго дрэннага, калі можна так сказаць, яны б 100% бы, нават будучы рэспубліканцамі, яны б гэта не ўспрынялі станоўча.
І не выключны быў бы ўвогуле такі момант, калі б там яшчэ і на гэтым тле і рэспубліканская партыя пачала б там неяк раскалвацца ось у сваіх думках. Не факт, што ўвогуле не скончылася б гэта ўсё імпічментам. Ось, таму што ўсё ж такі Амерыка гэта дэмакратычная краіна, і таму там гэта ўсё зрабіць не так складана. Ось, і Трамп мог стаць увогуле прэзідэнтам, які сама мала быў прэзідэнтам з моманту абрання да моманту пераставання быць прэзідэнтам. Вітаю Дар'ю Кірі у чаціку на Ютубе. Ось, таму ось такі ўсе ось гэтыя перадвыбарчыя заявы такія рэзкія з боку Трампа уласна мной успрымаліся не больш як гэтая палітычная гра. Ось, вядома, што Трамп ўсё ж такі неперадбачны, і ён мог там зрабіць усё што заўгодна. Ось, але ўсё ж такі логіка нейкая падказвала тое, што ўсё ж такі нейкі рацыяналізм мае быць нават у яго, не настолькі ён адбіты. Ўсё ж такі чалавек, які дасяг таго, чаго дасяг Трамп, яму гэта ўсё там не ў спадчыну дасталася. Ён не нарадзіўся, скажем так, мільянерам, а сам гэтага ўсё добіўся, ж такі розум нейкі ён мае. Як казав Кучма, це вже було. Ну, так, тому що, якби, зараз, принаймні, все почало схилятися до самої боротьби за електорат, а коли эта боротьба за электорат уже выиграна, неяк уже і нема нейкай такой цели, мэты, каб прытрымлівацца ўсяго таго, што ты сказаў. Ты можаш проста рабіць тое, што лічыш неабходным, ці тое, што прынамсі не пацягне за сабой нейкіх наследкаў, за якія табе потым прыйдзецца адказваць, і гэтыя адказы будуць не вельмі зручнымі. Та там в Амерыцы в шоце вони забрали гроші з програм онкохворих дітей. Ну, не знаю, откуда там они забирали гроши. Не думаю, что Америка такая уже бедная краина, где нема грошей. Коли будет жаданне, там гэтыя гроши можно знайти. Трамп сем'і мільянерів, так як і Маск. Але Трамп быў банкротам, калі я не памыляюсь. Ён там ўсё губляў, яго нічога не было. Ось. І таму ён там, скажем так, нават калі і нарадзіўся там мільянерам, потым ўсё вытрачаў, і ў яго нічога не было, але потым там штосьці рабіў і зноўку ставаў мільянерам. 6 разів. Кажа Дар'я Кірі, ну, не настолькі я адсочваю Трампа, ягоную біяграфію, але просто знаю, що там було такое, що злівався ён, абнуляўся, калі можна так сказаць. Ось, ну, в прынцыпе, не ў гэтым сутнасць. Ну, і бюджэтныя грошы, зразумела, што гэта ўжо справа там Амерыкі і амерыканцаў, як там вытрачаць бюджэтныя грошы. Адзінае, што дапамога той же самой Украіне, гэта ўсё ж такі не проста, скажем так, выліванне грашэй з бюджэту там кудысьці, а гэта укладанне гэтых же самых грашэй ва ўласную ваенную прамысловасць. Таму што гэта ж зноўку гэта дзяржаўнае замоўленне, таму што замаўляць зброю у Амерыцы няма магчымасці, напрыклад, там нейкай канторы і там нейкай іншай краіне. Яны не могуць у пэўных амерыканскіх вырабнікоў пэўную зброю замаўляць і атрымліваць. Гэта толькі там праз дзяржаўныя гэта всялякія дазволы. Вось таму без вось гэтых дазволаў працаваць, нават калі гэтыя вырабнікі гэтай зброі ёсць недзяржаўнымі,
яны просто не могуць, тому што, скажем так, патэнты, праз якія яны вырабляюць гэтую зброю, яны належаць дзяржаве, і без дозволу дзяржавы гэтага рабіць немагчыма. Таму вось так. І тое, што будзе аказвацца дапамога той же самой Украіне праз там вырабніцтва тых же самых снарядаў, тых же нейкіх артылерыйскіх установак, тых же там ракетных установак, супрацьпаветранай абароны, ракетаў гэтых усялякіх там танкаў і гэтак далей, ўсё гэта дзяржаўнае замоўленне. Гэта грошы так з бюджэту будуць, але яны часткова ў гэты ж самы бюджэт і павярнуцца, таму што яны будуць заставацца ў першую чаргу ў Злучаных Штатах і будуць стымуляваць развіццё ўласна вось ваеннай галузі, ваеннай галіны вось гэтага таго, што ўласна цікавіць і Злучаныя Штаты, таму што так, одна справа не весці баявыя дзеі і ўкладацца мільярдна там у развіццё ваенных нейкіх праграмаў, а іншая, калі ты гэта робіш пад, скажем так, пад сцягам дапамогі Украіне, напрыклад, вось уліваеш у гэтую ж самую прамысловасць ваенную там свае мільярды і атрымліваеш там нейкі яшчэ выхлоп. Нібыта ты такая піздатая краіна, яшчэ і Украіне дапамагаеш, пры гэтым там сваю ваенную прамысловасць падтрымліваеш на пэўным узроўні, развіваеш там тэхналогіі і так далей. Гэта ўсё насамрэч не менш важна, чым там проста мець, скажем так, стрелецкую зброю і казаць, все, мы самыя моцныя. Тому што, скажем так, тое, што ўчора было, скажем так, паказчыкам, сёння гэта можа быць ужо не паказчык. Тая ж вайна ва ўкраіне за гэта ўсё кажа. Бо калісьці атрымаць гаубіцу 777, ось якая там на 30 кіламетраў стреляе, гэта было там просто вышка. Ось, а зараз вайна перайшла ў такую стадыю, што ёсць уже дроны, якія там летаюць там на 40, 50, 100 кіламетраў, якія могуць там несці баявую часціну вельмі моцную. З'явіліся ракетныя установкі, дроны камікадзе з'явіліся, і ўсё гэта з'явілася, і ўжо гэтыя гаубіцы, так, яны могуць уплываць на пэўных дзелянках фронту, але такога значнага ўплыва гэта ўжо не несе, таму што трэба ўжо не проста там знішчаць ось тут на лініі сутыкнення, знішчаць ворага, а трэба ўжо, скажем так, заглядаць далей, трэба знішчаць камандныя пункты, трэба знішчаць лагістычныя цэнтры і гэтак далей. А да гэтага ты ўжо гэтай гаубіцай 3-7 ўжо не дацягнешся. І ўсё гэта патрабуе новых тэхналогій, скажем так, новых нейкіх напрацоўвань, тых же самых ракетаў, там, атакамс і гэтак далей. І каб развіццё гэтай галіны прамысловасці падштоўхваць, у яго трэба уліваць грошы, і грошы немаленькія, таму што гэта ўсё каштуе тых же самых грашэй. І такім чынам праз гэтую вось дапамогу Украіне Злучаныя Штаты змогуць уліваць гэтыя самыя грошы у сваю ўласную ваенную прамысловасць і па факту быць, нягледзячы на тое, што будуць яны ў мінусе па грашах, быць у плюсе па, скажем так, фідбэку, па стаўленню іншых да Злучаных Штатаў і да таго ж яшчэ атрымліваць штуршок для развіцця новых тэхналогій, павязаных з вайной. Ну і выпрабоўваць уласна гэтыя самыя тэхналогіі беспасярэдня ўжо на полі бою і больш-менш адэкватна разумець, што і на што там прыдатна. Так, зараз пачытаю, што там Дар'я Кірі напісала нам у каментары. Він хоче збільшити до 5% за членство в НАТО, при цьому ще Європа буде купувати зброю в США. Ну, про те, що про збільшення гэта казалось. Ось, і гэта лагічна, тому що ёсць країни у тим же НАТО, якія там у НАТО, уласна, просто для того, каб дзесьці быць, каб не стаць як Сірыя, скажем так.
І зноўку ж калі браць у адсотках, уласна ў адсотках, больш за ўсё з свайго бюджэта Украіне дапамагае Латвія. І гэта, здаецца, 4,6% ад бюджэта. Але калі гэта перавесці на грошы, то там Латвія будзе ўвогуле не на першым месцы. Таму зноўку ж казаць пра пэўныя адсоткі, гэта лагічна, калі ты, скажем так, у нейкім альянсе знаходзішся. А НАТО гэта і ёсць альянс. Бо ты ствараў гэты альянс, які мае фінансавацца праз пэўныя, скажем так, як гэта, унёскі. І калі гэтых унёскаў няма, ці хтосьці робіць гэтыя ўнёскі большыя, а хтосьці меншыя, то зразумела, што паўстаюць пытанні, а навошта утрымліваць краіны, якія па факту там неабходныя толькі там як тэрытарыяльна для, скажем так, падтрымання пэўнага так парытэту па ядзернай праграме. Бо, напрыклад, там Польша, я перакананы, яна, не бачу я такога, каб Польша была там нейкай звыш падрыхтаванай арміяй. Бо нема войнаў, дзе палякі перамагалі. Яны, ва ўсіх войнах, дзе тэрыторыя Польшы была задзеяна, сучасную Польшу, калі браць, паўсюль яны прайгравалі. Нават тая ж Рэч Паспалітая, калі там аб'ядналася з Вялікім княствам літоўскім, уласна, гэта быў зноўку ж альянс ваенны. Для барацьбы з крыжакамі крыжакоў перамаглі і мангола-татараў таксама спынілі. Але потым, калі пачаліся ўнутрашнія праблемы, зноўку ж Расія, Аўстра-Венгрыя і Прусія падзялілі краіну. А ў сучасным, так увогуле, за апошнія 100 гадоў Польша там ад Германіі выхоплівала, ад Савецкага звязу выхоплівала, проста ад усіх выхоплівала. І краіна НАТО. Все, краіна НАТО. А навошта гэта патрэбна? Проста каб стрымліваць, скажем так, Расію, каб на тэрыторыі Польшы маглі знаходзіцца там амерыканскія ці іншыя, скажем так, натаўскія базы, каб выяўляць там сялякія пускі ракетаў і так далей. І такі геапалітычны тыск, скажем так, на Расію. Гэта ж самае, як Беларусь неабходна Расіі, уласна, для таго ж самага, каб неяк адмяжоўваць асноўную тэрыторыю Расіі ад Еўропы і краіну гэтага самага НАТО. Таму цалкам лагічна, што Злучаныя Штаты, як такі самы моцны і самы ўплывовы ў ваенным плане і ў палітычным таксама гравец на гэтай арэне, не дзіўна, што яны вымагаюць ад усіх краін аднолькавага ўнёску. Калі не аднолькавага ў плане там грашэй, бо калі браць там бюджэт тых жа Злучаных Штатаў з бюджэтам там той жа Словаччыны, гэта там просто космос. Там на бюджэт Злучаных Штатаў Словаччына там дзесяцігоддзямі можа існаваць. Бо, зразумела, розныя краіны па розмерах, па рэсурсах, па прыродных капалінах і гэтак далей. Таму, як бы штосьці казаць у гэтым плане. Але што тычыцца адсоткаў, гэта такі справядлівая вымога для таго, каб усе аднолькава, нават у адсоткавым гэтым самым, а ў адсоткавым вымеры прыймалі удзел у гэтай самай, калі можна так сказаць, перамогі. Самы більший бюджет НАТО Польща десь 4%, а Іспанія навіть 1% не платить. Угорщина і Словаччина теж. Бачите, просто, хоча там гэта не прапісана, але хочуць гэта неяк прапісаць. Я не чытаў гэтых умоваў, на якіх там
у НАТО приймають, і який там адсоток треба на гэта все выдзяляць. Але я думаю, не праблема зрабіць там нейкую гэтую дадатковую статью, дадатковы там параграф, які там, напрыклад, падчас там вядзення баявых дзеяў дзесь там у памежнай тэрыторыі поруч з краінамі НАТО, там выдаткаванне на абарону там будзе больше. І будзе складаць там ось столькі для ўсіх членаў НАТО. Ну, ось таму ось такое. Як власна па мне, маё меркаванне, гэта справядліва. Ось, гэта будзе шчырым і чэсным. Ось, таму у гэтым плане я не маю да Трампа пытанняў. Мені подобається, як вони зараз плачуть, коли прийшли до влади на пропаганді дешевого газу. А його взагалі не буде, бо наш кранік закриють. Ось. Ну, так, тому що всі, скажімо так, укладають бюджет свой праз тое, што ёсць статьи расходаў, ёсць статьи доходаў. І калі статьи доходаў яны яшчэ плюс-мінус не змяняюцца, таму што там наўрад ці штосьці бывае такое, што ось нейкая там сярэднестатыстычная краіна ось у Еўропе ось у гэтым годзе там зарабляе уласна там 100 мільярдаў, а потым знаходзіць там штосьці, калі там нафтавую нейкую там скважину яны там не знаходзяць у сябе на тэрыторыі, а потым знаходзіць штосьці, що яна там 150 мільярдаў пачынае зарабляць на год. Ну, гэта такое малаверагоднае, гэта ж не Саудовская Аравія, скажем так, якая там была пустэлей літаральна там 30 гадоў таму, а зараз там просто одна з так, некаторыя гарады такія, що ого. Москва-Сіті, як то кажуть, не позайздрить. Ось, але, ну, звичайно, такого зараз не відбувається. І таких резких, там, навіть проривів в плані економіки зробити вельми складано. Ось, тому, скажімо так, стаття доходів, ну, вона плюс-мінус не зміняється. А ось на витрати можна паўплываць, бо там, напрыклад, там патрэба, там ёсць патрэба у нафце, у газе, там яшчэ у нейкіх іншых энергетычных ресурсах, такіх, напрыклад, як электрыка. Бо хтосьці генеруе сам электрыку, а хтосьці закупае гэтую самую электрыку. І тут ты ўжо можаш, скажем так, таргавацца. І зразумела, що коли ти щось не натарговуєш, ті нейкі форс-мажорні обставини, такі, як, наприклад, ось з України, що ось, ну, просто заканчується гэта саме дамова про транзит газу. Мабуть, Росія і не розраховувала, а я на 100% не розраховувала, що так все довго буде у їх відбуватися в Україні. І що ось гэтыя дамоўленасці пра транзіт газу, про які яны маглі б падумаць у 22-м годзе, зараз у 25-м раптоўна ўсплывуць і будуць нейкія перашкоды ствараць. Да таго ж яшчэ і на паўночным потоку там штосьці станецца, што праз яго не можна будзе там штосьці ганяць газ. І в прынцыпе, ўсё, гэтая лавачка датычна ось газу на захад закрыецца. Але яна закрыецца. Ось, і гэта, скажем так, не могу сказаць, што гэта нейкі рычаг уплыву, таму што Зеленскі на прэс-канферэнцыі сказаў чётка дакладна, што ну ніяк гэта не зменіцца. Як бы там не нылі і, як мне падабаецца гэта украінскае слово, не скыглілі. Ось гэтыя партнеры так званыя, що ось там без газу, там без гэта самага, у нас тут вся эканоміка пахеріцца, нам там больш грошай прыйдзецца на гэта вытрачаць, там газ там з Афрыкі вазіць гэтымі там нейкімі там балонамі на баржах там і так далей, там карцей, ну все што заўгодна можна казаць. У гэтым плане гэта ніяк не зменіць ужо рашэнне Украіны датычна таго, што праз гэтую трубу, праз Украіну расійскі газ постачаться у Європу не буде.
Ось, і тым больш дзіўна, що ось зараз там гэты Фіца паехаў па апошніх навінах, Фіца паехаў да Пуціна, штосьці там з ім размаўляць і дамаўляцца, але пра што? Пра што ты будзеш дамаўляцца з Пуцінам? Пуцін што там неяк у абыход Украіны зараз тут літаральна за пару месяцаў пабудуе табе новую газавую трубу? Да ніхера ён не пабудуе. Ці здольны ён паўплываць на тое, каб гэта ўсё змянілася? Ну, мабыць, здольны. Але верагоднасць гэтага проста імкнецца да нуля. Таму што што мае зрабіць Пуцін дзеля таго, каб Украіна працягнула вось гэтую самую угоду па транзіце расійскага газу ў Еўропу. Ён мае проста забраць усе свае войскі з усёй тэрыторыі Украіны, у тым ліку з Луганскай і Данецкай вобласці, і ўсё гэта прыбраць да сябе ў Ростов, умоўна кажучы, і выключыць з Канстытуцыі належнасць Крыму, Данецкай, Луганскай обласці і Запорозскай обласці, выключыць іх з складу Расійскай Федэрацыі. Ну, і пагадзіцеся, такі расклад выглядае проста, ну, нереальным. Але гэта адзінае, што можа зрабіць Пуцін для таго, каб вось гэта газавая угода па транзіце газа ў Еўропу у 25-м годзе была працягнута. Ось, іншых варыянтаў, на якія можа паўплываць уласна Пуцін, няма. Ось, таму дзіўна. Дзіўна, што не ў Кіеў паехаў Фіца размаўляць пра гэты самы транзіт газу праз Украіну. Слухаты маразм, Фіца паехаў з Курскай. В Польше є доки для розгрузки газу. Ну, я кажу, що там будуть його возити там з інших країн, ні, там на баржах, на чим там їх таким у жидким стані. Ну, это все такое. Вядома, що праз трубу прасцей, чым вось гэты ўвесь гемаррой. Ось, ну так, з Амерыкі з той же самай, пры тым, што у Амерыкі гэта ўсё зараз абмежана. Там дзейнічаюць абмежанні на здабычу нафты і газу, здаецца, просто дзеля таго, скажем так, каб, умоўна кажучы, зберагаць рэсурс для Амерыкі. Амерыка для амерыканцаў. Ось, таму Амерыкі, скажем так, танней набываць гэта ўсё ў іншых, каб сваё зберагці. Ось, а сваё выкарыстоўваць для унутрашняга рынку. Для того, каб там і той же бензін быў на, так, не ўплываючы на грамадства ўзроўні, каб там амерыканцы не абураліся, што там дорага-багата ездзіць 6-літровых V-образных моторах стала. Ну, ось таму такое. Ну і калі мы ўжо згадалі Пуціна на гэтым сімфоні, адной з навінаў тыдня была ягоная прэс-канферэнцыя, ну, нібыта там нейкая прямая лінія, ось, дзе ён там адказваў на ўсялякія пытанні, нібыта такіх разнастайных людзей. Вітаю таксама і Наталю Поліщук у чаце на Ютубе. Ось, і што цікавага там ён сказаў? Ну, насамрэч, цікавага там вельмі мала. Ось, я там паглядзеў некаторыя ўрыўкі, і насамрэч адзінае, што мне кінулася ў вочы, гэта тое, наколькі яго перакасіла за апошні час. Бо там, я памятаю, там нейкія старыя ягоныя відосы, на новых ён проста нейкі перакошаны, яго там перакасіла, нібыта як у гэтага ў Сталоне, як у гэтай мікраінсульт, бо ў Сталоне, як вы ведаеце, там щось такое было, і таму так вот так вот Сталоне разговаривае. Ось, трошки там з тварам не ўсё добра у Сільвестра в плане гэтых тваравых мышцаў.
Ось тое ж самае, штосьці зараз адбываецца ў Пуціна, не ведаю, з чым гэта звязана, ці то з гэтым самым інсультам, ці з ботаксам, які там ужо не трымаецца пад шкірай. Складана, але перакасіла знатна. Ну і да таго ж пачаў ён і запінацца, і неяк падвісаць, ось як то кажуць. Ось таму такое. Адным з момантаў такіх, на які звярнулі ўвагу, прынамсі сам Зеленскі на гэта звярнуў увагу, гэта, скажем так, прапанова, ну, смешна гучыць, але ён прапанаваў тэхналагічную дуэль. Я калі гэта чую, мяне проста аж смешна. І было б яшчэ больш смешна, калі б не было так сумна. Але да навіны, уласна, Пуцін прапанаваў тэхналагічную дуэль Злучаным Штатам. Як на яго погляд мае выглядаць сучасная тэхналагічная дуэль? З ягоных слоў гэта мае быць так, што Злучаныя Штаты маюць паставіць Украіне там ўсё іх самае найноўшае, самую найноўшую супрацьпаветраную абарону, там супрацьракетную абарону, ўсё, што толькі можна. Паставіць гэта ўсё ў краіне, ўсё гэта неяк сканцэнтраваць у Кіеве ці вакол Кіева, а потым ось па гэтым аб'екце ў Кіеве, вакол якога будзе вось гэта ўсё СПА, СРА і гэтак далей, проста Расія возьме і ударыць туды арэшнікам. І паглядзім, нібыта, ці зможа ўсё гэта сучаснае амерыканскае абладнанне збіць вось гэтыя самыя боегалоўкі арэшнік. Ну і самым яскравым адказам на гэта ўсё была фраза Зеленскага пра тое, што тут людзі гінуць, а яму цікава, як гэта адбудзецца, гэтая тэхналагічная дуэль. Ну і вядома, што назваў яго даўбаёбам. В прынцыпе, мінусы. Я не бачу гэта мінусаў. І гэта ўсё яшчэ і завірусілася, таму што, скажем так, у перакладзе на англійскую, ну, уласна, даўбаёб, мабыць, і не перакладаецца саме так, але слова «дамбас», што вельмі згучнае з Донбасам украінскім, перакладаецца як, ну, тупы. Тупы чалавек. Гэта Донбас. І ва ўсіх перакладах гэта гучыць, ну, пішацца, уласна, калі там на англійскую пераводзіць, пішацца, уласна, такім чынам. І пайшлі вось гэтыя тренды усялякія пра гэты Донбас і гэтак далей. І па факце, як бы, так яно і ёсць. Ну, складана адэкватна спрыймаць кіраўніка, як ён сабе рахуе, наддзяржавы, які прапаноўвае тэхналагічную дуэль з стралянінай арэшнікам па Кіеве. Ну, выйдзе ты ў любую там пустэлю, там, у Сахару, ці нейкую Саудаўскай Аравіі, у той же Сірыі, там гэтых пустэляў ёбаная куча. Просто там надай координаты, давайте вы туды ёбнеце, а мы там будем гэта ўсё абараняць. І вось вам тэхналагічная дуэль. Але не, яму трэба у Кіеве, таму што толькі вось так тэхналагічная дуэль можа быць шчырай і адкрытай. Інакш у гэтай тэхналагічнай дуэлі проста губляецца ўсялякі сэнс. На думку Пуціна. Хаця, па вялікім рахунку, сэнсу у гэтай дуэлі і так ніякай нема. Так, усталоны параліч лицевого нерва вже давно. Ну, мені здається, його інсульт був. І праз гэты інсульт, його там і гэты параліч тварового нерва. Так ботекс мігрує, включаєш, колюєш в одне місце, а потім він в другому місці. Вже мозги йому так мігрував. Ну так, бо виглядає, ну,
не вельмі, скажем так. Бачна, што штосьці там дзесьці непрыроднае існуе ўжо там на гэтым твары. Ось таму такое сабе. Читала, що в Рашці зараз є 51 пам'ятник Сталіну, людині, не можуть жити без тиранів. Ну, так, я бачу гэту навіну, там не то, що там ёсць, а яны адкрыліся. За апошнія некалькі гадоў адкрыліся, стварылі, паставілі новых, там 51 памятник Сталіну. Ось таму такое. Як кажуць, рабы не могуць без культу асабістасці. Калі ў іх няма асобы, якая за іх все вырашае, якой яны могуць там безастаточна просто давяраць, ну, яны без гэтага не могуць. Ну, рабства вельмі простая штука. Ось, бо рабства нічога не вымагае ад раба, акрамя таго, што выконваць загады. Ну, і гэта таксама, ну, як чаму у свой час Еўропа перайшла да капіталістычнага, скажем так, складу. Ось, таму што гэта зручней для уласніка. Ось, таму што калі ў цябе ёсць раб, ці там у цябе, напрыклад, там мануфактура, прадпрыемства сучаснае, ось, і на ім працуюць твае рабы, якія там у цябе ва ўласнасці. Табе патрэбна, каб ім было дзе жыць, каб ім было што есці, і каб яны яшчэ плюс-мінус заставаліся ў працоўным стане, ось, як мага больш часу. Таму што набываць новых ці там расціць новых з дзяцей, гэта таксама каштуе грашэй. Ось, таму табе, як уласніку бізнесу, уласна, незручна утрымліваць вось гэтых самых рабоў і, скажем так, трымаць іх там на поўным забеспячэнні. Так, ты не плаціш ім заробітню плату, але ты іх там утрымліваеш. Ось, і ад якасці утрымання залежыць якасць таго, як гэтыя рабы будуць на цябе працаваць. Але капіталістычны склад гэта ўсё выключае, і уласніку не трэба утрымліваць. Ён можа, скажем так, спрагназаваць свае выдаткі на тое, каб наняць гэтых самых рабоў, якіх сказаць, ўсё, вы вольныя людзі, рабіце што хочаце, жывіце дзе хочаце, і калі хочаце, можаце уладкавацца да мяне на гэтую ж самую там фабрыку, мануфактуру, ось, і я вам буду плаціць ось столькі грашэй за гадзіну. І ось вы будете працаваць і атрымліваце столькі грашэй, і за гэтыя грошы можете сабе што заўгодна набываць, можете там купаваць сабе там любую ежу, адзенне і шукаць, дзе вы хочаце жыць. Ось, і саме таму гэта выгаднейшае, уласна, для уласніка. Ось, і таму да такога, скажем так, капіталістычнага строю Еўропа перайшла значна раней, чым Расія. Ось, але ў Расіі прасцей жа, ну, ёсць цар, ну, ён жа, скажем так, галоўны рабаўласнік. Ось, і ён все за нас вырашае. Як цар скажа, так яно і будзе. Скажа там пайсці там вайной паміраць, таму што мы рускія. Все рабы збяруцца і пойдуць паміраць, не задаючы ніякіх пытанняў. Ну што гэта ўжо менталітэт, гэта ўжо тое, што так на генетычным узроўні перадаецца. У Расіі знікаюць памятнікі жертвам сталінскіх рэпрэсій, іх руйнуюць або пашкоджваюць вандалы. Постаць Сталіна тым часам здабывае чым далей більшую папулярнасць сярод расіян. Ну, зноўку ж, таму што гэта таму, як там кажуць, а пры Сталіне? Пры Сталіне такога не было. Як ва ўкраіне ёсць там, калі штосьці там трэба, скажем так, штосьці прынізіць, нейкае там дасягненне таго ж самага Зеленскага, кажуць, а пры Парашенко такого не было. Не. Ось, гэтак же сама у Расіі, там, а пры Сталіне? А пры Сталіне-то як было? Жылі як. Жылі, не тужылі, і немцаў перамаглі з іхнім нацызмам. Памяць пра радянський терор кидає виклик віри в те, що держава завжди права, а відтак є незручно для російської влади, особливо після вторгнення в Україну. Ну, насамрэч, там, ну, з гэтым Сталінам зразумела, што
нават пасля у тым же 53-м годзе, калі там выкрылі вось гэта ўсё, калі ён там памёр і все там выкрылі гэты культ асобы і гэтак далей, і там пачалі ўсплываць сялякія там катаванні і знішчэнні, ледзь не спробы знішчэнняў там цэлых нацыяў, таму ўсе адно гэта ўсё спрынялася, ну а як жа ж інакш. Вось таму такое. Ось, в прынцыпе, да міжнароднай, калі можна так сказаць, павестку мы скончылі. Ось, зараз застаўся апошні, як звычайна, блок з Беларуссю павязаны, так ці інакш. Ось, і перад тым, як мы яго распачнем, я вам нагадаю, што вы можете напісаць каментар, калі вы глядзіце гэта ў запісе. Калі не ў запісе, то ось тут всякие штуки приходят. Ось, можете написать комментар, а калі глядзіце не ў запісе, дачакацца, калі відэо скончыцца, аднавіць старонку і напісаць ужо каментар. Ось, ну і праціснуць, вядома ж, падабайку. Для чаго гэта рабіць? Для таго, каб алгарытмы Ютуба прасоўвалі гэта відэа, прапаноўвалі яго паглядзець як мага большай колькасці людзей. І такім чынам, скажем так, рацыянальная інфармацыя аб'ектыўная доходила б до большай колькасці спажывачоў. Ну і заодно выцісняла расійскамоўны YouTube, запаўняючы яго хай не украінамоўным, але беларускамоўным YouTube. Галоўнае, каб не расійскамоўным. В прынцыпе, гэта асноўны паказчык у гэтым плане. І як вы бачылі на фоне мінулых стрымаў, гэта працуе як накапительная сістэма, і калі пад адным стрымам шмат каментараў, а пад наступным ужо не шмат каментароў, то зноўку наступны стрым не набірае той папулярнасці сярод гледачоў, якую набіралі мінулыя стрымы, калі каментароў было значна больш. Таму не леніцеся, пашырайце. Толькі праз вось гэтую вашу актыўнасць неяк можа канал расці, таму што ну, як бы росту у прынцыпе няма. Ось, таму працуйце, паднапружвайцеся, прапаноўвайце гэта ўсё сваім знаёмым, блізкім, сябрам, там, і родзічам і гэтак далей. Ось, таксама, калі у вас ёсць лішнія грошы, ну, раптам там нейкія Дональды Трампы нас глядяць, Ілоны Маскі, Каламойскія, мабыць, глядяць, Стрыжак, мабыць, глядзіць. Ну, ось, не? Ось тут ёсць QR-код, калі не працуе QR-код, унізе ёсць пасыланне на Манабанку, таму што я з недаўняга часу уладальнік ганаровы Манабанку. Ось, можете туды ось скінуць грашынят. Ось, да таго ж, калі вы зробіце гэта падчас эфіру, то ось тут будзе код гэты манабанкаўскі. Мої родичі зараз тільки тракторця слухають D5K, мабуть, D5K. Ось, вітаю і вас у чаті на Ютубі. Ось, і калі яшчэ гэтая сума вашага донату будзе больш за 500 гривень, ці дароўніваць 500 гривень, то такі міні-сюрпрыз вас чакае ў прямым эфіры. Ось, а калі вы знаходзіце дзесьці за межамі Украіны і не можаце скарыстацца скажем так, інструментамі Манабанку, ёсць пасыланне на пошту, на PayPal, якім вы можете скарыстацца. Пасыланне таксама ёсць унізе пад гэтым відэа. І апошняя тэма. В прынцыпе, Ціхановская там не вельмі там сёння на гэтым тыдні не крынжавала. Ось, хаця, ну, там просто любую навіну бярэш і крынжуеш. Ось, що там Картвелли? Ну, з Грузії вогуле навінув. Просто нуль. Принаймні у тих каналах, на які я підписаний, просто нічого. Просто ось, ну, нема Грузії.
на гэтым тыдні не было нічога ў Грузіі. Ну і з аднаго боку, калі не было, то і не ведаеш, як гэта успрымаць. Ці тое, што не было, што нічога не змянілася, ці не было, што нічога радыкальна не змянілася. Ці там все патухла. Ну, невядома. Ні, Света не пайшла на зімовыя канікулы. Ось, але ўсплыла інфармацыя, якая пачала абмяркоўвацца не толькі у, скажем так, антыціханаўскіх чатах, але і у ціханаўскіх чатах таксама. Ось, таму што усплыла інфармацыя пра 170 мільёнаў еўра, якія атрымліваў кабінет Святланы Ціханаўскай, які яна мала вытрачаць на падтрымку незалежных беларускіх медыа. Ось, і калі у таго ж самага Франака Вільшоркі пачалі пытаць, а дзе грошы, уласна, дзе 170 мільёнаў, гэтыя за 4 гады, дзе яны дзеліся, дзе там якая-небудзь справаздача, што куды і пачым, Франак сказаў, што ён такіх грашэй і сам нават не бачыў. Ось, што смешна. Ось, адзінае, за што ён там сказаў, што 25 мільёнаў вытрацілі на нейкія семінары, нейкія гэтыя, як іх называюць, коучингі, ці як там гэта яшчэ называецца, онлайн трэнінгі усялякія. Ну і ты думаеш, 25 мільярдаў. 25 мільярдаў. Ці мільёнаў? Мільёнаў все ж таки. 25 мільёнаў еўра. Гэта, ну, блин, я не ведаю, каго там трэба наймаць гэтым коучам, каб ён за 4 гады за 25 мільёнаў не зрабіў з кожнага беларуса там новага Ілона Маска ці гэтага Джефрі Безоса. Але чамусьці не з'явілася сярод беларусаў ні новых Ілонаў Маскаў, ні Джефрі Безосаў. Нівогуле нейкіх мільянераў, якія там працуюць гэтыя коучингі за 25 мільёнаў еўра. Неяк бы так накоучыліся, што пачалі там зарабляць шалёныя грошы. Ось, таму пачалі скаржыцца нават спадар Курэйчык, розум якога я, уласна, неаднаразова ставіў пад пытанне, уласна. Нават ён пачаў абурацца, што як жа так? Як же так? А дзе-то грошы? Я ж тут гэты блогер незалежны. Ось. І шосьці мне гэтых грашэй ніяк не насыпалі нічога. Ось. Ну, вітаю таксама пана Ікса. І пытанні з'яўляюцца у пана Курэйчыка, што мала смактаў хера, ну, у Ціханаўскай, уласна, няма хера, але шосьці ён там смактаў хутчэй за ўсё, і ось не насмактаў сабе на які-небудзь мільёнчык з гэтых 170, якія там надышлі офісу на незалежныя медыа. І атрымліваецца, што сапраўды не насмактаў. Ось, таму што невядома, дзе, што, у якой колькасці, куды пайшло. Ось, але пры гэтым мы бачым, што кіраўніцай Белсату стае былая прадстаўніца кабінета Ціханаўскай. Пры тым, што, як я казаў на мінулых стрымах, тое, што немагчыма атрымаць ніякай дапамогі грантавай у Еўропе, калі ты не кантактуеш з офісам Ціханаўскай. Таму што нават калі ты знаходзіш гэта, на ўласным, скажем так, калі можна так сказаць, прыкладзе, калі ты нават знаходзіш якога-небудзь там грантадаўца, які гатовы там укласці грошы, там, хай не такія мільёны, а там нават некалькі тысячаў даляраў у тваё медыа, ты знаходзіш яго, і ён спрабуе неяк там высветліць тваю, скажем так, паднаготную. Ну і зразумела, калі ты кажаш пра нейкую незалежнасць ад Лукашэнкі, пры тым, што ты пазіцыянуеш сябе як незалежнае беларускае медыа, вядома, што ты маеш быць дзесь поруч з Святланай Ціханаўскай.
Ось, яны звязваюцца з офісу Святланы Ціханаўскай, пытаюць, а хто ж такі, умоўна кажучы, спадар Іван Тамашевіч, і ці варта яму надаваць гранты як незалежнаму медыа, а там кажуць, ну, гэта не вельмі такі шчыры чалавек, і ён нас хуямі абкладвае кожнага тыдня, крынжуе з нашых навінаў, і ўвогуле гэта агент Крэмля. Ось, і скажем так, гаўна на лапаце, а не гранты атрымлівае умоўны спадар Іван Тамашевіч на развіццё свайго незалежнага, скажем так, беларускага медыа. Вось так гэта ўсё і працуе. Але пры гэтым фінансуецца Белсат, фінансуецца усялякія там Радыё Свабоды Беларусь, фінансуецца тое ж самае гэта Эспрэса, ці як яно там Медыазона і гэтак далей. Всялякія вось гэтыя быццам бы незалежныя беларускія памыкі, якія друкуюць тое, што ім загадваюць. Ось, уласна, тое, за што ім плацяць. За што ім плацяць, то яны і друкуюць, ту павестку яны і выносяць, і гэтак далей. Расследаванне на гэтую тэму таксама выходзіла не ў мяне, а там можна знайсці. Была дзяўчына, не памятаю, як яе звалі, яна была мадэратарам каналу «Чорная кніга Беларусі». Гэта канал, дзе збіраліся звесткі пра ўсіх сілавікоў. І публікаваліся асабістыя дадзеныя. Вось яна гэта ўсё мадэравала, потым гэта перайшло ўжо неяк у шэраг медыа, і вось яна потым адтуль сайшла і давала інтэрв'ю, дзе казала, што вось майже кожны дзень былі вось гэтыя літучкі, калі можна так сказаць, дзе Франак Вечорка асабіста даваў вось гэтыя тэмы, на якія трэба рабіць навіны, якія трэба публікаваць і гэтак далей. А вось такія вось яны беларускія незалежныя медыа. Ой, чихнуць хацеў, праўду кажу. Хутчэй за ўсё. Ось, і ўсё. Незалежныя і незалежныя, уласна, ад незалежнасці. Ось, у прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў сказаць. Зараз каментары яшчэ пачытаю. А шляхцічу Василю мільёне підкинули. По якому Василю? Я не знаю, про кого вы. Про якого Василя. Я не Василь. Я Іван. Я б ад мільёнчыка якога-небудзь еўра я б не адмовіўся, я б сабе якую-небудзь студыю нават арендаваў бы і кожны дзень бы выходзіў бы ў эфіры, абмяркоўваў бы усялякія навіны. Ось, просто таму, што меў бы на гэта час і магчымасць, і атрымліваў бы за гэта грошы. Ось, а рахуючы, што за ось тое, што я зараз раблю грашэй, я не атрымліваю, уласна, аніякіх, за выключэннем там вельмі рэдкіх донатаў, якія там прыходзяць або на Монобанк. Ну, для таго, каб вам было цікава, за 4 тыдні, ці колькі там у мяне гэты Монобанк, мне надонацілі цэлых 826 гривен. Ось, ну, гэта ось. Таму ось, і рахуйце, на якія грошы я, уласна, жыву. Ось, ну, і там на PayPal раз на паўгады і що-небудзь такое плюс-мінус істотнае прыходзіць, пра што я таксама кажу. Таму, як бы, не дзіўна, што я выходжу ў эфіры толькі вось па нядзелях. Ось, ну і шчыра кажучы, колькі тут нас зараз людзей глядзіць, мне паказвае, што глядзіць цэлых 2. 8 падабаек, нічога сабе. Ось яна папулярнасць. 8 падабаек. Ось, таму будзе глядзець хаця б чалавек 50, можна будзе казаць пра тое, каб рабіць гэта ўсё часцей. Так, в прынцыпе, незалежных медыа не існуе, хіба невялікі каналы, і то до времени. Ну, по факту, як бы, медыа ёсць, скажем так, медыа ёсць незалежныя, якія не залежаць палітыкаў. Гэта па-першае. А ёсць медыа, якія належаць не палітыкам.
ці людям, не падтрымліваючым тую ці іншую палітычную сілу ў краіне. Ось, гэта вельмі рэдка такое здараецца, што не падтрымліваюць, бо звычайна падтрымліваюць, бо атрымліваюць пэўныя бенефіты праз гэта. Ось, у, скажем так, у Злучаных Штатах, мабыць, такіх медыа больш, што датычыцца ось постсавецкага простору, то тут іх уже за ўсё няма, таму што тую ці іншую ж такі палітычную сілу гэтыя медыа падтрымліваюць. Так, хто, ну, калі браць тую ж самую Украіну, ось, хтосьці падтрымлівае Зеленскага, хтосьці падтрымлівае Парашенка. Щось Тимур яшчэ хоча мне напісаць. Але я яму напишу, що у мяне эфір. Каб ён мне... А ён все роўна піша яму пахую. Ось, ну, выбачыўся. Добра. Не зусім пахую. Ось. Ось. І ёсць медыа, якія падтрымліваюць Зеленскага, і гэта, скажем, таму што яны проста фінансуюцца дзяржавай. Ось, таму яны і прасоўваюць дзяржаўную нейкую палітыку. А ёсць медыа, якія фінансуюцца Парашэнкам. Уласна, там, той же Пятый канал, нягледзячы на тое, што ён там не належыць афіцыйна беспасярэдна самому Парашэнка, всім зразумела, чый гэта канал. Ось. Тая ж самая ось Ісландыя, якую... Тая ж самая Ісландыя. Там, хутчэй за ўсё, не тое, што там яны там атрымліваюць нейкія грошы, а проста гэта, скажем так, палітычны погляд кіраўніка гэтага каналу. І ён супадае з палітычным поглядам іншых людзей, якія таксама там... Як гэта? Ай, слова выскочило з головы. Расійскае слова ўзгадаў, на іншых мовах слова не ўзгадваецца. Засноўнікі. Скажем так, засноўнікі гэтага каналу. Ось, і калі ў засноўнікаў супадае гэта ўсё, яны, зразумела, яны тую павестку, якая ось супадае з іхнімі палітычнымі поглядамі, яны прасоўваюць. Таму, як бы, ну, не дзіўна. З Геною завтра на полігон підете, не знаю. Мне не прапаноўвалі. Таму і не хуже за ўсё. Я ўвогуле не ў курсах, там, куды Гена плануе, мне не дапавядаюць. У мяне завтра на СТО. На станцыю тэхнічнага абслугоўвання мяняць заднія калодкі за 1600 гривень. Ось. Таму ось так. А ось Тимур вырашыў і на эфіры ўжо трошки мне падкінуць гэтых самых, падкінуць дравей. Ось, вітаю Тимура Філоненка. Що там? Павітряна трывога. Гледзячы з таго, як надрываецца вібрацыі мой телефон, так, у Києві павітряна трывога. Так, але рано чи пізно вони починають за якусь сторону або за якусь повістку, що їм дає вигоду. Ну, звичайно, так. Але, скажімо так, коли брати, скажімо так, ті ж Злучені Штати, там розниця у накірунках діяльності той чи іншої партії, вона просто там мізерна. І тому, ну, там немає сенсу просто там бути, скажімо так, распаўсюднікам повесткі адной ці іншай, аднаго ці іншага боку. Таму там гэта ўсё больш працуе. Кажу, на постсавецкай прасторы гэта ўсё складана, таму што ты, па-першае, ты не можаш сам зарабляць грошы як медыа, ты будзеш кімсьці фінансавацца, пра штосьці фінансавацца. Як кажуць, схемкі, темкі, муткі і гэтак далей, і простое, адкуль ты можаш браць грошы, адкуль не можаш браць грошы, звычайна ты будзеш падтрымліваць той накірунак, праз які ты можаш атрымліваць грошы. Таму з незалежнымі медыа на постсавецкім прасторы вельмі ўсё складана. Він па магазинах алкаголікаў ловіць или полігон тай. Ну я не алкаш. А так хутка стаць алкаголікам, каб ён мяне злавіў і павёз на полігон, я не змагу. Коли в Україні кажуть, шановні, це не
не азначае це. Я гэтую штуку фіцы запустили нам на арешнік. Ну, технологічна дуель, так сказати, почалася. Кожної людини є свої погляди. Мораль не створи собі куміра, це стосується всіх медіа і каналів і не тільки. Ну, так, і знову ж, ну, кумір, гэта ж, скажем так, тое, на што ты адна справа, калі гэта тое, на што ты арыентуешся, а другая, гэта тое, чаму ты просто давяраеш там без, гэта самае, нават беспадстаўна. І што табе скажуць, тое так яно і ёсць. І ты рахуеш, що яно саме так, як тобі кажуть. Хоча, ну, тобі можуть там брехати, власне, ці не договорювати чогось. І тому, якби, кажу, що дотично медіа, це вельми все там складано. Так. Політики – це інструмент. Ну, власне, так. І, скажімо так, калі на Захадзе гэта адчуваецца больш істотна, тому што там, калі ты просто не датрымліваешся той праграмы ці там нейкіх забавязан ці абяцанак, якія ты даеш падчас сваёй выбарчай праграмы, ну, і ты іх не робіш, цябе просто здымуць ось так, і все, і няма цябе. І ты больш там не губернатар, умоўна кажучы, там не мэр. А Клічко, колькі ўжо масты гэтыя падаюць, метро, як там на Траешчыну на метро дабірацца нормально ўжо. Тут нават на Вінаградар нават яшчэ на метро таксама не змаглі дабрацца. А хто мэр Кіева? А Клічко мэр Кіева. А колькі гадоў ён ужо мэр? А хуй яго знае, ўжо з падрахунку збіліся, пальцы на руках скончыліся ўжо рахаваць. Колькі там гадоў Клічко мэр. Таму вось так вось, ну, гэта самы такі яскравы прыклад, каб зразумець, як гэта ўсё працуе. Так, дарэчы, у Томашевича краще комп, ніж у мене. Це треба виправляти. Ну, хоч якісь бенефіти я маю атрымліваць праз тое, што я не маю украінскага грамадзянства, праз тое, што ў мяне, колькі там у мяне падпісчыкаў на канале. Зараз паглядзім. Колькі там у мяне падпісчыкаў на канале стала. О, 869 падпісчыкаў было. Калі апошні раз я глядзеў, было 71. Тобто ще на два чалавекі адпісалася за апошні час. Ось. І пераглядаў у мяне па 100. Гэта там у самыя лепшыя дні 100 праглядаў на эфіры, а не там по 1000, як у некаторых. І адначасова мяне глядзіць зараз, ось максимум 5 чалавек адначасова глядзіць. О, адначасныя прагляды гэта максимум за сёння. 5, а не там 100 з чымось. І по 150 падабаек за першую гадзіну стріму толькі збірае. Таму і комп у мяне лепшы. Хоць якоїсь виправданні. Це типу сталкер погано йде на компі. Ось, господи, вже цим Кличко дістали, кияні його самі вибрали, хай їдять. Ну, я в Києві живу просто. Мені простіше за все, скажу так, все вимирать про Кличко. YouTube буває сам відписує навіть спонсорів. Ну, відписує, але на мене ніхто не підписується. Ось, бо по статистиці я поглядів, там за апошні 28 дзён у мяне мінус 3 подписчики, і гэта на 50% лепш, чым 28 дзён яшчэ дагэтуль. Таму, калі за апошнія 28 дзён адпісалася 3, паза апошнія 28 дзён адпісалася 6. Ну, калі у мяне з матэматыкай все добра. Ось. Таму ніхто не падпісваецца, ніхто не глядзіць, таму і працягваем вось гэту ебаніну, калі можна так сказаць, па нядзелях, якую глядзіць там 5 чалавек адначасова. Ось, таму ось так і жывем.
Так хай і столичні самі вигрібають. Ну, столичні вигрібають, то, що тут понаїхало, скажімо так, я вже тут можу сказати, що тут понаїхали, тому що у 22-му годі, ось я тут з 21-го, весною 22-го їздить по Києві було просто пісня. Пісня. Розумієте, ти їдеш, ти можеш не глядіти, якое там світло світлофора, там червоне чи зелене, тобі ввогуле похую, якое там червоне, зелене, ти просто їдеш і глядіти тільки треба такі ж самі, як ти, ось у гэты час там не їхали по нейкай перпендикулярній вулиці. Все. А таких, як ти, було вельми мало. Тому катаєшся по Києві, нікого нема, там редкі гэты блокпости, ганяєш там з якою хуткостю хочеш, ментов немає, ніхто тобі слова не скаже, що ти там як хутко їдеш. Пісня, а зараз що? Кличко приїхав тут, понаїхало. Так на джипах на своїх ганяють, пробки, це просто жах. Тому ось так. Притула стане мером, він і не веде порядки. Ну, сумніваюся, щиро кажучи, за Притулу. В нас теж багато людей і авто дуже багато переселенців. Ну, у Києві далі не переселенці. Причому, ось я розвожу, зараз підпрацьовую, розвожу персонал ресторанів всіляких. І ось люди, уявіть собі, люди, які там, у їх там, наприклад, там графік 3+3, і вони просто з іншого городу, ті там села, ті там поселку городського типу, приїжджають у Київ, ночують тут у хостелі, ось гэты 3+3 відпрацьовують, і потім їдуть там на 3 дні до себе там неякі у свій город, який там десь там Житомир, умовно кажучи. Ну, Житомира не існує, тому там у Білу церкву їдуть, наприклад. Ось, і це просто, ну, кринжатина така, що просто складана у таких невеличких, скажімо так, городах знайти працю, каб навіть просто виживати, що люди їдуть у Київ. І ось на таких ось навіть умовах там 3 дні жити, ну, ночувати у хостелі, і там по 12 годин працювати на праці, і люди їдуть працювати, щоб хоч якісь гроші заробляти. Тому ось такі ось справи. Чи існують кияни, це велике питання, туди всі їдуть, всієї України. Ну, ось саме так. У нас, на жаль, в Києві норм з роботою, в інших місцях жопа. Ну, я про то і кажу, що і навіть на ось гэтым узровні, ну, я не їду, я там ось шукав, наприклад, там охоронцем працювати по ночах. Ну, і максимум, що я там знайшов, це там, ну, 1000 за зміну. Ось, і при этом ти маєш працювати там 3+3 чи 2+2. Ось, і при этом ти охоронець, це не то, що ти там сидиш десь на рампі і щось ти там просто записуєш, скільки машин там приїхало, розгрузилося, погрузилося і все таке. Ні, ніхуя. Ти це все ручками перебираєш, там, де треба, це всілякі бірки вішаєш, потім там десь ходиш по залу, там це все, як мерчендайзер, це все розкладаєш, і ось за це все ти отримуєш за 12 годин уночі, отримуєш там 1000 гривень, умовно. Ось, і того у тебе там отримується 12 там змінів, і ти там 12-15 тисяч на місяць отримуєш. Ну, і що таке 15 тисяч на місяць? Це, ну, навіть не $400, 350, ну, 370. Що таке 370 доларів? Ну, це смішно. Поглядіть, які ціни зараз. Тобто мені там пощастило, і я орендую квартиру у Києві за 3000 гривень. За $70. 80. Ну, плюс-мінус десь так. З комуналкою 120, там, 130. І це мені пощастило. А комусь і так не щастить. Ось там однушка там від 150 і 200 доларів починається. І це без комуналки. З комуналкою там 200. Ну, і уявіть, що ти там заробляєш, умовно кажучи, 350, 400, а 200 з яких ти віддаєш просто за те, щоб тобі було де спати. Ну, тому таке. У мене друг кожен день виїжджав з Житомира, закінчував 18-й і приїжджав 20-й в Житомир.
У нас багато роботи, людей, які йдуть на малу зарплату, мало. Ну, так, тому що, ну, я навіть мені у ТикТоку почав випадати такий є блогер. Я не запам'ятав, як його зовуть, але ён тэлефануе гэтым, ён глядзіць всякие аб'явы пра працу, тэлефануе гэтым самым працадаўцам і пытае, як бы, ну, звычайна там ёсць у там, типа, а якого хуя пытанні, але ёсць такія больш адэкватныя, там, калі там вымагаюць, що там і вышэйшая менеджерам якім-небудзь, там і вышэйшая адукацыя, там і камунікацыі там павінны быць, там і крэатыўнасць і гэтак далей. І за ўсё гэта там 10-12 тысяч гривень. І ён тэлефануе, типа, ну, а вы там, ну, умоўна кажучы, а вы там не ахуелі, што вы вымагаеце там быць, умоўна кажучы, там над чалавекам, звыш чалавекам нейкім там, супер-мега, і хочаце гэта ўсё за 10 тысяч, ну, такое. Дастатньо такі, ну, папулярныя ў яго відэа, паглядзеў, там набіраюць прагляды. Ось, таму з працай сапраўды складана. З работами у нас проблема, населення здвигають на захід і в центр країни. Так, а за що жити з такими зарплатами ноги протягнеш? Ну, таке життя. В нас багато робітників не хочуть нормально платити. Ну, та це ж це хитродупи бізнесмени. Ну, насамрэч, гроші ёсць, і плаціць можна нормально, калі ти ўсё у сябе нормально уладкоўваеш. Напрыклад, я развожу тых же самых гэтых працаўнікоў рэстаранаў, і ось там з аднаго з рэстаранаў кіеўскіх у цэнтры, ну, на Шота Руставелі рэстаран знаходзіцца, аднаго дня падслухаў там іхнюю размову між сабой, у іх была каса 230 тысяч. 236, калі быць дакладна, тысяч. Ну, і уявіце сабе рэстаран, які за дзень мае такі ось абарот у 230 тысяч гривень. Ось, пры гэтым ты, ну, у рэстаран гэты працуе нават калі няма світла, няма электрычнасці, ён працуе на генератары. Ось, і ось, полічыце, 230 тысяч, колькі гэта? Ну, на 40 падзялі, 230 на 40, ну-ка, короче, давайте возьмем 240, было прасцей, і гэта будзе 6 тысяч. 6 тысяч долларов. 6 тысяч долларов на день. Оборот. Ну, там вытраты всялякие, одними, ну, ты все одно будешь у нормальном таким плюсе. Ну, тому, як бы, і сплачваць ты ёсць чаго. Калі ў цябе штосьці не працуе, і ты не можаш сваім працаўнікам нармальна плаціць, то гэта праблема не ў тым, што праца такая танная, а ў тым, што ты, як працадаўца, ты не наладзіў гэты працэс до такой ступені, што ты можаш зарабляць на тым, што ты робіш. Ось пры гэтым нармальна сплачваць сваім працаўнікам. Короче, після війни багато людей поїде на заробітки. Якщо тут нічого не зміниться. І пан Тимур ось пише, що просто поїде. Ну, хоча за все, тут все ж таки щось має змінитися, тому що якби сюди будуть накеровуватися гроші. Ось та ж сфера будівництва, наприклад, буде просто тут на розхоп. Будуць расхопліваць гэтых спецыялістаў на вот там ад звычайных маляраў да там штукатураў ці там гэтых падсобных працаўнікоў, якія там будуць там табе штукатурку гэтую самую міксерам ці ў гэтай машыне замешваць. Всё гэта будзе вельмі неабходна, таму што паглядзіце, колькі ўсяго трэба будзе аднаўляць, будаваць, або збольшага гэта трэба будзе будаваць проста з нуля. Таму усялякія нават вось гэтыя простыя будаўнічыя спецыяльнасці будуць вельмі проста патрэбныя. Таму гэта глядзіце, каб сюды не ехалі.
Але зноўку ж гэта будзе залежыць, ці зменіцца штосьці з тым, хто на гэтым будзе зарабляць. Бо калі, напрыклад, працаваць будуць не ўкраінскія фірмы, скажем так, еўрапейскія нейкія кампаніі, і уласна яны тут будуць ствараць сваю інфраструктуру, то не выключаю, што заробкі будуць на такім прыстойным узроўні. Як кажа Карась, 300 мільярдів дадуць, а 200 вкрадуць. Ну, не чуў я такога, але не выключаю, што ён такое казаў. Плюс у нас такая аренда житла, що капут. З нашими зарплатами, коротше, як подумати, все сумно. Може і треба їхати за кордон. Ну, мабуть. Я, власне, не планую їхати за мяжу, принаймні, я і так за мяжою, в принципі. Так. Я ж то білорус, тому я за мяжою Білорусі, я в Україні. Ось, але, скажімо так, у Європу їхати, ну, не бачу для себе ніякого сенсу, тому що там за 80 гривень, ой, за 80 гривень, за 80 доларів я собі не знайду однокімнатну квартиру, у якій буду жити. Спокійно стрімити ось, і ніхто не буде мені капати на мозги. Тому ось так. Ну, і, в принципі, я бачу, що тут уже пачалі больш схиляцца ў тое, там, абмяркоўваць праблемы, да, вось гэтага, як мне падабаецца гэта украінскае слова, да скыглення нейкага пачалі ўжо схиляцца. Але гэта не вельмі добрая тэндэнцыя. Все будзе добра, рана ці позна. І лепш, канешне, рана, чым позна. Таму дзякую вам яшчэ раз за тое, што прыдзелілі вось гэты час у нядзелю, свой выхадны, свой час свайго, скажем так, адпачынку. Ось, дзякую, што стваралі вось гэты інтэрактыў у чаціку. Не забываем пра падабайкі і каментары пасля таго, як гэта трансляцыя выйдзе ўжо як відэа, што вельмі патрэбна дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба выцеснялі расейскамоўны контент і замянялі яго нерасійскамоўным, скажем так, контентам. Хай гэта будзе і не украінамоўны, але беларускамоўны таксама, як на мою думку, праканае. Галоўнае, што не расійскі. Ось, таму дзякую за тое, што былі, пісалі, падтрымлівалі, задавалі пытанні, выказвалі свае думкі. Пабачымся праз тыдзень у гэты ж самы час, наступную нядзелю о 8 гадзіне. Слава Україні і жыве Беларусь!